Вось у гэтых дубовых бочках гарэлачны дыстылят для стварэння віскі. Першая партыя напітку з прыстаўкай «Бівай» зашла з канвееру год таму з тэрмінам вытрымкі 18 месяцаў. Праект рэалізуецца ў тандеме з Нацыянальнай акадэміяй навук. Зараз рэцэптура дапрацавана і вось новая партыя, якая трапіць у гандаль ужо ў наступным месяцы. Каждая из стран, которая занимается производством данного продукта, имеет свое направление. Шотландия, у нее свое направление, Ирландия, Япония. Все страны, которые на сегодняшний день производят виски, имеют свои какие-то приоритетные направления. Мы тоже хотим создать именно белорусский виски со своими традициями, со своим ароматом и вкусом. Поэтому у нас первый дистиллят был заложен в 2018 году. В следующем году, 21 марте, уже выдержка его будет 3 года в бочках. И я думаю, что мы получим эксклюзивный продукт именно белорусского происхождения. Інавацыя і гісторыя менавіта гэты сімбіёз на брэсцкім лікёра-гарэлачным заводзе «Белалка» лічыць лепшым. Сваю работу прадпрыемства распачало ў 1897 годзе. Гэта самая старэйшая вытворчасць у абласным цэнтры. Ёсць 2 дачынных спіртавых заводы у Іванаўскім раёне і Івацевічах. Гарэлка, віскі, дабрагон і лікёры. Асартымент прадукцыі ўражвае. Вось гэта экспартная лінія. З прадукцыяй брэсцкага лікёра-гарэлачнага завода знаёмы ў 22 краінах свету. Геаграфія ахоплівае не толькі краіны-суседкі – Россию, Украину, Прибалтику, трапляе яна і ў краіны Новай Зеландыі, Уругваю, Арменіі, Амерыкі і Аўстраліі. Пільны кантроль за якасцю тут на кожным вытворчым этапе. Спачатку бутэлькі мыюць, пасля у іх разліваюць прадукт і запаковваюць. Далей праверка на герметычнасць і расфасоўка. Колькасць асартыменту ўражвае, а тэхнолагі працягваюць распрацоўку новых ліній. І тэрмін «якасць» на прадпрыемстве лічыць высокай планкай, апускаць якую нельга. Хорошее сырье, хорошая технология и кадры. Значит, сегодня за всеми этими процессами стоят люди, которые выращивают зерно, приготавливают и вырабатывают спирт. И здесь на головном заводе смешивают ликероводочные изделия. Мы применяем только натуральные ингредиенты. Все они несколько дороже, но это отображается в качестве продукта. Мы не применяем никаких красителей и добавок. Поэтому я думаю, что потребитель доволен этим, в чем и наша забота и заслуга. Аб тым, што брэсцкі лікёра-гарэлачны завод «Белалка» прадпрыемства са знакам якасці, сведчаць шматлікія ўзнагароды, а іх звыш 600 міжнароднага і рэспубліканскага ўзроўню. Некалькі дзён таму пацвердзілі прэмію якасці ўрады Беларусі. Сёння ўзнагарода за высокі ўзровень якасці ад брэсцкага аблвыканкама. Дарэчы, не першая. Па выніках мінулага года прадпрыемства стала пераможцам спаборніцтва за дасягненне высокіх вынікаў у сферы сацыяльна-эканамічнага развіцця і занесена на рэспубліканскую дошку гонару. Приятно вручить, я скажу так, не побоюсь этого слова, одному из самых лучших предприятий нашей Брестской области. Именно не только по уровню, в первую очередь, материального обеспечения работников, но и по производственным, экономическим показателям, по влиянию и вносу вклада в развитие области Брестской, города Бреста. Ёсць і асабістыя ўзнагароды. Тэхнолагу Наталлі Ярахавец за значны ўклад у павышэнні якасці прадукцыі і ўдасканаленні метаду кіравання якасцю. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».